Серада 18 верасня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Лукашенко прыгразіў трэцяй сусветнай вайною у выпадку нападу на Беларусь. Чарговая плынь свядомасці дыктатара мела месца падчас канцэрту, прысвечанага гэтак званаму Дню народнага адзінства. Выступаючы перад чыноўнікамі і сагнанай на штучнае свята публікай, Лукашенко чарговы раз распавёў пра быццам бы рыхтаванне беларускіх фармаванняў да ўварвання, ды абвінаваціў ЗША у намеры справакаваць збройныя сілы Украіны на удар па беларускай тэрыторыі. Представители Соединенных Штатов Америки озвучили следующие тезисы. С середины сентября по началу ноября Соединенные Штаты ожидают существенную эскалацию военной обстановки как со стороны Москвы, так и со стороны Киева на фронте. Западные спецслужбы говорят о Беларуси как о возможном месте эскалации. Пасля гэтага Лукашенко чарговы раз намякнуў на магчымае выкарыстанне ядравай зброі. Кульмінацыяй зборышча стаў нібыта сюрпрыз Лукашэнку ад ягонай сакратаркі Наталі Эйсманд. Выкананне яўна пад фанаграму балады пра дыктатара, твора малдаўскага паэта і тамады Паўла Дуганова. Праўда, брудная лаянка і ўпамінанне ўзросту дыктатара з арыгінальнага тэксту у канцэртнай версіі адсутнічалі. Страна его альма-матер с ароматом свежего хлеба. Улыбнется спокойно диктатор, глядя в родины мирное небо. У выніку памілавання Лукашэнкі на волю выйшаў журналіст Андрэй Толчын. Сёлета ў сакавіку Толчына асудзілі на 2,5 гады калоніі за нібыта спрыянне экстрэміскай дзейнасці і паклёп на Лукашэнку. Тэрмін палітвязень адбываў у калоніі нумар 15 у Магілёве. Андрэй Толчын – стваральнік газеты «Гомельскія ведамасці». Як фрылансер супрацоўнічаў з незалежнымі беларускімі медыямі. Пасля пратэсту 2020 года ён пастанавіў пайсці з прафесіі. Лось, што выбег на дарогу, стаўся прычынаю дарожна-транспартавага здарэння са смяротным вынікам у Крупскім раёне. Як паведамляюць у ДАІ Менскай вобласці, напярэдадні ўвечары аўтамабіль «Шкода», што ехаў у бок Менску, сутыкнуўся з ласём, які нечакана выбег на дарогу. У выніку аварыі пасажыр легкавіка атрымаў сур'ёзныя траўмы. Медыкам не ўдалося яго выратаваць. Кіроўца «Шкоды» шпіталізаваны. Лось у выніку аварыі таксама загінуў. Гэта ўжо другое ДТЗ з удзелам дзікай жывёліны за апошнія дні. У нядзелю на Віцебшчыне ў выніку сутыкнення аўта з ласём загінуў 12-гадовы хлопчык. Выбухнула так, што зямля ўздрыгнулася. У расійскім Таропцы Цвярской вобласці ударамі беспілотнікаў знішчаны склад з арсеналам боепрыпасаў на дзясяткі мільёнаў долараў. Смотри, идет сюда. Выбух і дэтанацыі на складзе галоўнага ракетна-артылерыйскага ўпраўлення расійскага Мінабароны былі такой магутнасці, што ў рэгіёне зафіксавалі землятрус магнітудаю 2,8. У горадзе і навакольных паселішчах абвясцілі частковую эвакуацыю. Пры гэтым расійская Мінабароны сарамліва змаўчала пра атаку на аб'ект. Афіцыйны Кіеў сваю датычнасць да атакі пакуль не каментаваў. Аднак крыніцы BBC ў службе бяспекі Украіны пацвердзілі свой удзел ва ўдары па складзе. У выніку знішчаныя ракеты комплексаў «Іскандер.У», кіраваныя авіабомбы і артылерыйскія снарады. Ліквідацыя праз пейджер. Штонайменей 11 чальцоў ліванскай групоўкі Хізбула былі забітыя, а 3000 атрымалі раненні ў выніку падрываў алдовых сродкаў сувязі. Першапачаткова паведамлялася, што пейджеры былі ўзламаныя ў выніку кібератакі, аднак гэты сцэнар выглядаў малаверагодным. Як паведамляе агенцтва Reuters, выбухі прыладаў вынік аперацыі ізраільскага Масад. Спецслужба атрымала доступ да вытворчасці 5000 пейджераў, якія Хізбула замовіла ў тайваньскага вытворцы. У кожную з прыладаў быў закладзены невялікі зарад, які выбухнуў, калі на пейджер прыйшоў спецыяльны код. Раней баевікі Хізбулы пастанавілі перайсці на пейджеры, каб пазбегчы сачэння праз мабільныя тэлефоны. Ізраільскі бок пакуль сваёй датычнасці да выбухаў афіцыйна не каментаваў. Барыс ідзе на поўдзень. Шторм, што стаў прычынаю анамальнай паводкі ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, дасягнуў Італіі.
Пра пагрозу падтаплення паведамляюць таксама ўлады Славаччыны, Харватыі і Вугоршчыны. Ахвярамі паводкі ўжо стала сама меней 21 асоба. У гарадах, дзе вялікая вада ўжо сышла, пачынаюць разбіраць завалы. У Польшы паводка з паўднёвых горных рэгіёнаў краіны ідзе цяпер у бок аднаго з найвялікшых гарадоў – Вроцлава. Там умацоўваюць берагі Одры. Абсалютнага чэмпіёна свету ў боксе украінца Александра Усіка затрымалі і закавалі ў кайданкі ў аэрапорце польскага Кракава. Польскія СМІ паведамляюць, што прадстаўнікі авіякампаніі не пусцілі Усіка на рэйс у Валенсію. Маўляў, баец ды ягоныя спадарожнікі былі ў непрымальным стане. Пасля ўмяшання украінскіх дыпламатаў і асабіста Владзіміра Зеленскага баксёра адпусцілі. Усік назваў інцыдэнт непаразуменнем, а свой стан патлумачыў стомаю ад 14 гадзінаў дарогі да Кракава. Баец таксама падзякаваў польскай паліцыі за прынцыповасць і карэктнасць паводзінаў. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровых выданнях аб'ектыву і праграмы Белсат Зум. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце наш выпуск на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.